Добрый день, это Олег Грузилович, Радио Свобода, оператор Андрей Рябчик. Мы разом з ним починаємо репортаж з Куропат від ресторації «Поїдем», яка пікетується вже з червня минулого року, тобто вельми довго вже. Каб розказати те, що тут відбувається і яка ситуація зараз у Куропатах. Відавочна, што сюды прыйшлі людзі, каб абмеркаваць эту сітуацыю, прыняць нейкае рашэнне, што далей рабіць. Вось цяпер тут знаходзіцца Рыгор Кастусёў, лідар партыі БНФ, прадстаўнікі БХД, Малады фронт прадстаўлены экс-старшынёй Маладога фронту Змітром Дашкевічам, грамадскія актывісты, у тым ліку Ганна Шапуцька, Дзяніс Садоўскі, які прадстаўляе партию БХД. Вот это традыцыйнае пікетаванне, якое пачалося зараз у 4 гадзіны, яно прымеркавана ў тым ліку і да гэтых падзеяў апошніх у Куропатах. І мяркуецца, што актывісты, якія сюды прыйшлі, абмяркуюць, што будзе далей, як ім змагацца за Куропаты. Нагадаю, што адбываецца ў Куропатах. Учора пачаліся будаўнічыя працы па узвядзенні агароджы вакол Куропатаў, і гэтыя працы пачаліся са знішчэння амаль 100, па некаторых падліках больш за 70 дакладна, крыжоў, вялікіх 4-метровых крыжоў, якія былі ўсталяваны летась з Змітром Дашкевічам, іншымі актывістамі. Всяго яны працавалі некалькі месяцаў і паставілі гэтыя крыжы ўздоўж Куропатаў, вакол Куропатаў, так, каб яны былі бачны з кальцавой дарогі. Вот менавіта гэтыя крыжы былі ўчора вельмі брутальна знішчаны. Працавала цяжкая будаўнічая тэхніка. Відавочцы расказвалі, што слупы літаральна як запалкі падалі пад каўшамі экскаватараў. Ну і вось зараз вядзецца там ужо прарыта вакол всіх Куропат прарыты такія лункі спецыяльнай тэхнікай. З боку, які мяжуе ад кальцавой дарогі, гэта зараз робяць ўручную будаўнікі, бо туды тэхніка не праходзіць. І ўжо ўсталёўваюцца слупкі і навешваецца сетка, такая зеленая сетка, якая мусіць аградзіць гэты лес запаветны ад пранікнення іншых людзей, магчыма, вандалаў ці каго. Тут, значыць, зараз в лесу працягваюць працаваць, но ўжо меншымі сіламі будаўнікі. За імі назірае асабіста, я яго там бачыў, дырэктар бараўлянскага спецлесхазу Александр Миранович. Гэтаму лесхазу, нагадаю, належыць гэтая тэрыторыя куропатская, і ён як гаспадарнік адказвае за яе. Учора ў каментары Белта Александр Миранович сказаў, што вядзецца добраўпарадкаванне тэрыторыі, што знішчаюцца крыжы, якія былі пастаўлены незаконна, але не удакладніў, а што лічыцца законным, ці ёсць такія законныя крыжы, ці не. І што это будзе, больш нічога фактычна не сказаў. Мы не ведаем ні тэрмінаў, ні колькі тых працы будуць каштаваць, ніхто дакладна іх робіць. Мы бачылі там тэхніку Заслаўскага спеціндустрыі такой арганізацыі. Таксама там пэўна працуюць прадстаўнікі гэтага бараўлянскага спецлесхазу, лесгасу, прабачце. А больше людей нема. І все это робіцца пад кантролем, пад аховай міліцыі, якая і сёння там знаходзіцца. Людзі і ў цывільнай вопратцы, і ў форме міліцыянты, якія кантралююць сітуацыю, выдаляюць будаўнічыя пляцоўкі тых непажаданых асобаў, у тым ліку журналістам забаронена туды прыходзіць ўнутр этой пляцоўкі. Але ж здымаць, назіраць за тым, што там адбываецца, ніхто не перашкаджае. Нягледзячы на такой сёння мірны характар гэтай будоўлі, учора тут было шмат затрыманых, 15 чалавек раніцай. Учора вечарам іх выпусцілі. Дарэчы, адзін з затрыманых учора, Дзяніс Урбанович, цяперашні кіраўнік Маладога фронту, прыйшоў толькі што сюды на пікет да рэстарацыі. Яго, як і іншых, увечары адпусцілі з мінскага РАУС.
Ну, але сёння зноў раніцай былі затрыманы Ніна Багінская і Павел Севярынец, якія паспрабавалі как-то ўмешацца ў працэс будоўлі, выкапвання тых ямінаў уздоўж Заслаўскай дарогі. І вось пры гэтым іх затрымалі, дагэтуль невядома, калі іх вызваляць. Вось якраз вот толькі што я размаўляў на эту тэму з Ганнай Шапуцкай, у яе няма інфармацыі пра тое, калі іх вызваляць, што з імі зараз, але яна мяркуе, што где-то вечером, магчыма, можем чакаць, як і ўчора. Яна спадзяецца, што учора іх вызваляць пад вечар. Як она сказала, дачакаемся, калі тут все закончится, і тады вызваляць. Ну, паглядзім. Значит, вот я сюды прыйшоў, каб папрысутнічаць пры гэтым магчымым меркаваным абмеркаванні сітуацыі. Но пакуль мы не бачым, каб людзі, актывісты нешта абмяркоўвалі, а таму мы за гэты час падыдзем да прадстаўнікоў партыйных арганізацый, якія тут апазіцыйных, які тут ёсць. Вось я хочу найперш атрымаць каментар ад Рыгора Кастусёва. Спадар Рыгор і Ганна, прабачце, калі ласка. Радыё Свабода, Олег Груздилович. Дзень добры. Могли бы прокомментовать то, что тут отбывалось? Вот вы пришли, певно, не здарма, не так просто сюда. Конечно. Ну, то, что отбываецца сёння, то, что адбылося асабліва учора, я асабіста называю гэта злачынствам, адкрытым злачынствам беларускіх уладаў, або тых людзей ва ўладзе, хто прыняў такое рашэнне па зносу крыжоў. Чаму злачынства? Бо мы памятаем усе, што на пачатку 20-го стагоддзя таксама ўсё пачыналася з чаго? Са зносу крыжоў, зламання церкваў, касцёлаў, а тады перайшло на забойства святароў, на забойства грамадскіх дзеячоў, пісьменнікаў, паэтаў, і выявілася ў мільённыя ахвяры людзей, грамадзян Савецкага Саюза на той час, і ў тым ліку і Рэспублікі Беларусь, незалежнай Беларусі на сёння. І менавіта ў тых людзей, якія ляжаць у Карпатах, мы павінны абараніць ад нашчадкаў тых забойцаў, якія рабілі сваю брудную справу ў 30-х гадах. На жаль, мы бачым, што нашчадкі тых людзей жывыя, і яны, якіх дзяды, якіх бацькі пачынаюць зноўку рабіць эту брудную справу. І на сённяшні дзень мы робім усю неабходныя захады для таго, каб менавіта інфармаваць насельніцтва Беларусі, грамадзян Беларусі. На жаль, вельмі нізкі працэнт грамадзян Беларусі усведамляюць пра тое, што тут адбываецца. На жаль, многія людзі ўспрымаюць падзеі ў Карпатах з пункту гледжання беларускіх уладаў. Што тут злачынства робіць апазіцыя, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый незалежных. Вось менавіта свой погляд мы павінны данесці да людзей. І партыя БНФ гэта робіць, і мы робім яшчэ захады для таго, каб інфармаваць пра свае кантакты, замежныя кантакты, праз амбасады іншых краінаў у Беларусі, інфармаваць замежную супольнасць. Так, эта падзея атрымалі вялікі рэзананс. Але скажите, ласка, ну а ці не забольшана вот этот палітычны чыннік гэтых падзеяў? Вось учора прэс-сакратар Александр Лукашенко Эйсмонт сказал, что няма некой политики в этом, и начальник этого Бараўлянскага спецлесгасу Маранович сказал, что ідзе добраўпарадкаванне тэрыторыі. Чаму вы палітычны момант ставіцца на першы план? Тады можна ім задаць пытанне, а чаму нельга было б зрабіць добраўпарадкаванне без зносу тых крыжоў, якія былі ўжо ўсталяваны? Ну хай бы зрабілі добрую рэч, пакінулі крыжы, бо месца для такога добраўпарадкавання было дастаткова, і ёсць дастаткова. А вось менавіта ім захацелася знесці крыжы, і не адзін, не два, аж больш, чым 70 крыжоў. Вось менавіта такім крокам яны хацелі паказаць, хто ў доме гаспадар. Што от ёсць Беларусі ўлада, і што менавіта яны, што хочуць, то могуць у Беларусі і рабіць. І з намі, з прадстаўнікамі апазіцыі, і з грамадскай супольнасцю, і з усімі грамадзянамі Беларусі. Што могуць крыж зламаць, што могуць арыштаваць, затрымаць, пасадзіць у турму, ну а што прыйдуць часы, то яны будуць гатовы і здольны і забіваць людзей. Вот я паўтаруся, то, што адбывалася ў 30-х гадах 20-го стагоддзя. Бо мяжы паміж ламаннем крыжоў і забойствам людзей, ну, амаль няма. Калі людзі дапускаюць сабе рабіць знос крыжоў, то, разумееце, то мяне ў галаве не ўкладваецца, як можна ламаць крыжы. Сёння якраз жа зараз пасты, і праваслаўны пост, і каталіцкі пост. Хутка праваслаўная Пасха, і каталіцкая Пасха.
І напередодні таких великих святаў робити такі діяння, ну, это супер злочинство. Это величайшее злочинство не тільки перед громадянами Білорусі, это величайшее злочинство перед сусветною супольністю. Тому ми приймаємо такі міри, такі заходи. А что вы пропонуете? Вот я ведаю, что тут вы собрались сюда, как можно пропонувати, обмерковать. Какие, на вашу думку, могут быть дзеянні громадскости, как, ну, спыніць гэтыя дзеянні? Ну, по-перше, от ми вже що робимо, партія БНФ вже що робить. Я думаю, що і многі наші колеги це саме роблять. Ми почали інформаційну кампанію, щоб донести це до громадян Білорусі. Тому що, як я вже може повторюся, що, на жаль, І ресурсів, я ведаю, у партії опозиційних вельми мало. Да, ми робимо інформацію. Інформаційна кампанія не допоможе. Може, ви ще які інші заходи? Робимо і інформаційну кампанію інші країни. І то, що ми тут присутнічаємо, ми будемо супростояти, і силове супростояння будемо оказувати. Ну, а що інших заходів, я бачу, тут не може бути. Коли прийдеться, то будемо відстоювати таким чином. Тому от ми і праз вас, ми імкнемося донести свою позицію і до влади. Я думаю, що і ваш канал, і Ейсман глядіть, я думаю, що може і Лукашенко бачить про те, що тут відбувається. Може і йому соромно стане напередодні таких великих святів, як Великдень, і по католицькому календару, і по православному календару. Миколай Садкевич закликав прийти у неділю 12 годин на моління до кафедрального собору. Ви збираєтесь прийти? Да, я думаю, що представники партії БНФ будуть так само там удільничати. Я думаю, і такі заходи треба робити. Я так завжди кажу, що хто що може робити, у кого що отримується, тое і треба робити. Ми сьогодні тут, хтось інший буде в іншому місці, але я думаю, що ми будемо робити це, може, по різних місцях, але це супольно скеровані діяння супроть ось цих злочинств, що відбувається у Карпатах. Дякую вам, великий. Поспіху. Нагадаю, це був Григор Косусьов, лідер партії БНФ. А зараз я хочу підвести все ж таки до Дмитра Дашкевича. Де він? Ну, він зайнятий з Денисом Урбановичем, але давайте поїздимо все ж таки до їх. Поспробуємо взяти коментар. Вчора не вдалося. Змітер, пробач, Радіо Свобода, ми на простому ефірі. Вчора не вдалося у вас взяти коментар. Може, сьогодні ви скажете, оціните події вчорашні, сьогоднішні. І друге питання у мене так само, ну а де ті крижі? Може, вам відомо? Бо я сьогодні спробував їх знайти, їздив у Боровлянський лісгаз в Боровлянах, знайшов їх базу, але там крижов я не знайшов. Може, вам відомо, може, ви цікавитесь цим. Но перше питання – це вот ваш коментар до того, що відбулося вчора і що притягується сьогодні. Ну, які тут коментарі? Гэта шок. Я думаю, як ва ўсіх здаровых людзей, гэта шок. Хоць такая імавернасць яна была, асабліва пасля заяваў на вялікай баўбатні. Але ж заўсёды хочацца неяк разумна асэнсаваць рацыянальна і рацыянальныя сістэмы злачынныя. Да апошняга не хацелася верыць, што яны такое могуць зрабіць. Ну, мы бачым, што нічога няма немагчымага. Як слушна напісаў Стась Карпаў, там засталося ім толькі дзяцей есці, ва ўсё астатняе паверу без ніякіх доказаў. Можа адбывацца все, што заўгодна, без ніякіх юрыдычных рашэнняў, без ніякіх пастановаў, без судоў, знесці 70 крыжоў, большасць з якіх гэта была замена спарахнелых старых, якія ўжо стаялі на гэтых месцах крыжы за 5-10 гадоў, яны ўжо валяцца. Большасць крыжоў тут у Карапатах, з тысячы ці колькі іх тут, яны спарахнелыя, да іх дакраніся і ходзяць вандалы. Прайшоў які-небудзь пянчуга, паваляў нагамі, яны павалены, іх трэба замяняць. І гэта што ўжо? Таксама нейкае злачынства для сучаснай дзяржавы. Ну, улада кажа, я разумею, што... І пракаментаваць гэта цяжка. Ну, ось улада, я разумею, каже так, што ось якраз супраць гэтых п'янчух яны збудуюць эту гароджу, каб было менш тых вандалаў, якія разбураюць лаву Клінтона, там іншыя рэчы робяць. Ну, калі я не памыляюся, ні разу яшчэ рэжым не знайшоў вандалаў у Курапатах. Нават от за апошні год, колькі тут было актаў вандалізму, і колькі тут мы бачым дзежуры ціхтамнетаў, ціхарэй і всіх астатніх, ні разу не знайшлі вандала. Такое супадзенне, да? Дзіўная. Гэта загароджа, як ад жывёлаў уздоўж магістраляў. Калі гэта ёсць упарадкаванне Курапатаў, то гэта вельмі сумна. Ну і гэты дзяржаўны акт вандалізма, ён сведчыць пра тое, што для іх Курапаты гэта як саўгас-гарадзец, дзе трэба махнуць рукамі, даць улыча каму-небудзь
саўгасніку, там навесці парадак, пашыхтаваць як у канцлагеры. 30 гадоў гэта месца нікому не трэба было. 30 гадоў людзі ставілі крыжы. Я думаю, ніводнага няма юрыдычнага рашэння, ніводнага юрыдычнага дазволу на тое, каб нехта там, нейкі актывіст усталяваў крыж. Іх 30 гадоў ставілі, людзі не абыякавалі, скідывались грашыма, часам ахвяравалі, рукі здзіралі ў кроў і ставілі гэтыя крыжы. Цяпер тут раптам з'явіўся ратавальнік Лукашенко. И про лёс гэтых крыжоў. Я ведаю, что эти крыжы усталёўвалі не толькі В1, вы там с вялікай групай людзей, это больш за 100 чалавек, я чытаў, што за этого прычасны, давалі грошы. Прымалі ўдзел у усталёўцы гэтых крыжоў. І вот дзе эти крыжы зараз? Ці вы цікавіліся, можа, вы падавалі заяву? Падаваць заявы ў панядзелак. У мяне няма ніякіх глупых ілюзій на тое, што можна тут беспраўнай дзяржаве, дзе без ніякіх юрыдычных рашэнняў выварочваюць крыжы, можна дамагчыся іх вяртання. Але для гісторыі, для гісторыкаў, для будучых судоў справядлівых у свабоднай дзяржаве. А як вы думаеце, недзе іх захавалі яшчэ, ці ўжо спілавалі і спалілі? Я назіраў, калі мяне затрымоўвалі, я назіраў, што людзі сядалі туды і заводзілі бензапілу рабочыя і хавалі твары свае ў капюшонах, заводзілі бензапілу і мяне затрымалі ў гэты момант. Я не здзіўлюся, калі іх ужо папілавалі, знішчылі. Яны адпілоўвалі вот гэтыя перакладзіны. Я не ведаю, што яны рабілі. Я бачыў, з бензапілой заведзены яны былі внутры гэтых вагонаў, якія яны грузілі. Нібыта ёсць нейкае абяцанне, што іх вам вярнуць. Вы такое чулі, не? Не. Толькі в інтэрнэце так недзе гучыць. Я проста быў на этой базе бараўлянскай, там у іх, оказывается, няма складу, у іх зараз няма такого піларамы, яны нічога з дрэвам не робяць. Калі тут нехта замаўляе, скажем, там дровы, яны просто прыязджаюць, выпісваюць гэтыя дровы, прыязджаюць у лес, спілоўваюць іх, адвозяць гаспадару і ўсё. То есть у іх няма дзе хаваць гэтыя вашы крыжы. Таму я таксама цяжка паверыць у тое, што яны недзе смогуць іх захаваць. Калі не быў загад у нейкую арганізацыю іх адвесці, ну толькі так. Паспрабуем даведацца, ну. Гэта все. Вас турбуе, в принципе, лёс этих крыжоў? Хотелось бы іх аднавіць, недзе паставіць у другім месцы, можа. Яны былі зроблены для курапатаў, і яны будуць ці ў курапатах стаяць, ці нідзе. Турбуе-то турбуе, ну што далей за гэтым? Што далей? Відавочна, што ў нас няма фізічных сілаў на тое, каб зараз прыйсці ў курапаты, спыніць вандалізм, вярнуць крыжы, апрануць браслеты бандытам, правесці народны трыбунал. Няма ў незалежнага грамадства такіх сілаў. З чалавечага пункту гледжання все, што мы маглі зрабіць, мы зрабілі. Сотні людзей скідваліся грашыма, дзесяткі ставілі іх, удзельнічалі в гэтым. Што мы маглі зрабіць, тое мы зрабілі. Далей я у Божыя рукі аддаю эту сітуацыю, і Бог будзе змагацца. Вы будете нешта прапаноўваць сёння? Вось людзі сабраліся, каб абмеркаваць сітуацыю, можа, і захады? Я што хацела абмяркоўваць. Я кожную пятніцу тут 16, ну, у зімні час. Пятніца – это ваш дзень, так? Я адказваю за пятніцу. Улетку мы стаялі па 12 гадзін, узімку па 5 гадзін. Стаю, раздаю буклеты, інфармую людзей, задаю одно простае пытанне наведвальнікам. Ці ведаеце вы, куды вы едзеце? Узімку 1-2 чалавека дзякуюць за эту інфармацыю, разварочваюцца і з'язджаюць. Вось для гэтых людзей я стаю, для 1-2 чалавек, якія не ведаюць, што яны робяць. Всё. Па вашых назіраннях такіх людзей больш ці менш? Менш, натуральна менш. 90% мы бачым, тут едуць, гоняць, пібікаюць, яшчэ нейкія абразы крычаць у акно. А ўвогуле наведнікаў становіцца больш ці менш? Наведвальнікаў прыблізна так жа сама мала. Былі тут нейкія вечарыны, ну, на святы, там, на Новы год, на нейкае 8 сакавіка. Я разважаю так, што ў горадзе, можа, месцы все занятыя, і хто не паспеў там замовіць, то ўжо кідаюцца тут і на костках танчыць. А так, тут пуста. 10 машын дзень прыязджае. То бок, як бы не было нават кепска, з пункту гледжання, што, можа, нехта кажа, тут мала людзей, але наведвальнікаў кабака гэтага яшчэ менш. А ці не расчараваны вы увагай медыі да вот этого пікета і як следства вот это вот цяперашняя невялікая увага да падзей у курапатах? Я нічым не расчароўваюся. Ну, чаму расчароўвацца? Кожны робіць тое, што лічыць патрэбным. Грамадскія актывісты, патрыёты, медыа. Ёсць нейкая тут, ну, на вялікі жаль, толькі вот беда, нейкая трагедыя прыцягвае такую больш пашыраную увагу. Ну, можа быць, гэта натуральна. Дмитрий, дякую, не буду вам замінаць.
Нагадаю, гэта быў Зміцер Дашкевіч, экс-старшыня Маладога фронту, палітвязень, абаронца Курапатаў, які толькі што сказаў, што кожную пятніцу ён тут працягвае пікетаванне гэтай рэстарацыі «Паедзем, якая, на думку шматлікіх актывістаў, абаронцаў Курапат, пабудавана з парушэннем закону, і яе з'яўленне тут дзейнасць тут каля Курапатаў парушае маральныя нормы беларускага грамадства. Ну і вось прадстаўнікі гэтага беларускага грамадства сёння, асобныя прадстаўнікі гэтага грамадства сёння прыйшлі сюды на пікет, каб прыняць удзел у пікетаванні і адначасова, як я разумею, абмеркаваць сітуацыю, якая склалася ў Курапатах пасля зносу больш за 70 крыжоў і ўзвядзення агароджы вакол Курапат. Вось я бачу, тут сёння людзі стаяць, абмяркоўваюць. Прыйшоў, вядома, мастак Алесь Марачкін, прыйшоў актывіст руху «Салідарнасці разам» Вячеслав Сіўчык, Алена Толстая таксама з гэтай арганізацыі. Там далей стаіць Алесь Лагвінец. Гэтыя людзі абмяркоўваюць нешта. Я думаю, што трэба даць ім магчымасць пагаварыць. Мы пакуль не будзем замінаць гэтым людзям. Вось падыдзем да Дзяніса Урбановича. Дзяніс, можна вас? Добрый дзень. Олег Роздзілович, Рада Свабода, мы на простым эфіры. Вас учора затрымалі, прычым, здаецца, першага, так? Пасля Севярынца. Раскажыце, як з вамі абыходзіліся там у міліцыі? Бо мне это хвалюе, таму што я ведаю пра вашы траўмы, атрыманыя падчас, прабачце, прапусцім аўтамабіль, падчас пікетавання, пра тое, што там дагэтуль заведзена незакончаная нейкая праверка, крымінальная справа. Так вось, што міліцыя там з вамі рабіла? Нічога. Закінулі ў бус на падлогу, сядзела 6 амапаўцаў, прывезлі ў аўтазэк. Ось, нешта клупались в моем телефоне, сегодня еле я его настроил. И все. Протокол на вас склали? 2 протокола. Аж 2? Я ведаю, что один за дробное хулиганство со всіх складали. За паркавання, и сведком на суде у меня будет полковник Удодов. И он давал показания о том, что я ему не повиновился, хотя я стоял от его метров 20, прикурывал, и он уже кричал: иди сюда. Ось. Проснулся. А что он от вас потребовал? Ничего. И он мне даже не сказал ничего. Просто схватил и потягнул. Ну, и потом... Бачу, що у вас, так? І он вас ведає. Да, і він мене ведає, тому що не раз і погрожав, і він сказав, що сьогодні, якщо з'явлюся на Куропатах, я буду одразу затримлений. Ось. І коли йшов, він там уже мені махав рукою, пригрожаючи так. Ну, дякую Богу, поки нічого. Тож попереджував, щоб ви не підходили. Да. Вчора, коли всіх визволяли вже, це о 9 годині було, в дежурній частці вже мене там позвав і сказав, що будуть великі проблеми, якщо я сьогодні з'явлюсь на Куропатах. Ось. Так что, уже у вас есть позва у суд, и вы видите, коли... 15 красовика мне не будет суд. Не памятаю, 11:30. Ось. В Менском районе, так? Да, в Менском районе. Ось. Нас тримали якраз 5. Это я, Валер Рабцев, Артем Кляпец, Виталь Трегубов и Михаил Соболевский. Михаила Соболевского все вымогали, как он назвал пин-код телефона. Пришлось там заступаться, в этой клетке метаться. Это все 5 были затриманы у Куропатах? Да, за Куропатах? Да, наши ось молодофронтовцы, Артем и Виталий, они не давали грузить крыжи там. Ось, их затримали. Валер здымал. А як висвітлилося сьогодні раніця, і він включив телефон, все стерто було. Тому що там було відео, як були у цивільному. І це вже яке непаркування, коли к тобі підходять неякі люди і кажуть, пройдіть з нами, ті підлітають, б'ють. Соболевському дали у груді, і він свалився, його підняли і затащили в машину. Зміцер Дашкевич нам от зараз сказав, що бачив там чоловіка з пилою, який внутрі в машині пилував крижі. Я не бачу, я тільки один могу сказать, что, я не думаю, что их будет пиловать на дровы. Мне только один факт цікавий. У меня в протоколе написано, что я мешал якобы праці Заславському Лясгасу. И якби я не могу зрозуміти, Миронович Боровлянский Лясгас, а прибирая Заславский Лясгас.
Ось ніяк Може, не переблитали зрозуміло. міліціянти. Часто буває, що на матеріалах нечто переблитують, і потім судді розворачують справи. Бо я веду, Філіпу Шаврову написали в протоколі, що він замінав праці працівників Заслав стройіндустрії. Ось така організація. Ну, Ось їх бусик вчора стояв там, біля місця, де грузили кружі. ну, тут... Чому я питаюся про ті, була там пила, ті, ні, бо Я ну, не це бачу, вельми ось така на інформація фото я не бачу. важна. Нас вивозили в Автозеки, я сидів якраз насупроти того окенця у клетці і вже назирав, що вже кружов не було техніки, тільки стояв посеред поля бус зі сторони Експобела. Все, це яни вже до першої години звезли всі кружі. Висвітлити льос цих крижов не вдається, Якщо бо по законодавству, вони повинні вернути тим, хто їх ставив. винні, але поки журналістам не кажуть, де вони. От я спробував отримати коментар, відказ на це питання у господара Мироновича, і він відмовляється щось казати. Я звертався у Боровляни, там Лесгаз, там кажуть, нічого не привозили нібито. Ситуація у тим, що я можу тільки одно сказати, що ну, вони ссилаються на те, що вони були усталювані незаконно. Я со своїх ось думок, я ссилаюсь на те, що це був указ зверху. Я думаю, хоча за все слово Лукашенко пам'ятаєте, що він сказав, що їх треба прибрати. Так, під час великої розмови. Подготовилися, раницей, резко раз и все. Покуль все подтягнулись, мы уже приехали со Дмитрием Дашкевичем, они уже все лежали, а с этой стороны бульбажола уже они были вывезены. Ви зараз прийшли якраз оттуда, да? Що ви бачили, що вже усталювана огорожа тут з цього боку, і вже від кольцевої починають монтажувати сітку. Але мене здивило, що вот эти металічні крижі, які там усталювані, літерально отримлюються там в 20 сантиметрах від лінії этого огорожі, этого забору, але вони їх чомусь не чіпають, не валять. Чому? І ссилаються на те, що вони узаконені. Ну, мені господар Чахольський казав, що вони стоять по закону, вони довго розпрацьовували там некий проєкт, ставили все, но з одним но. Кап'яни були ось такого кольору. Не бросалися в очі. Ну, коли так глядеть, вони не бросаються в очі. Ну, стоять крижі, коли добре приглядеться. Ось, кап'яни були... Не вельми бачу, Да. да. Білі крижі, і вони добре бросались. Ось тоді б їх прибрали б. Якраз Лукашенко казав про те, що наставили білих крижов. Да? Ось, і така ситуація. Я не веду, вернемте ми їх назад. Тільки одному Богу відомо. Ще така тема, ось усталювання огороджі, ці може замінати потенційним вандалам, про що кажуть і оборонці Куропатов, і влади. Як ви міркуєте? Я думаю, ні. Я вчора і казав, і міліціянтам Боровлянським казав, ви, коли зловите вандала, у вас є прикмети, у вас є номер машини. Ви, здається, самі за неким вандалом бігали, У так? вас одразу, коли ви мене викликаєте, ми сьогодні так само слідчий комітет знову викликали, ну так, як в прошлый раз я з'їздив, мені Миколая Статкевича сунуть, кажуть, це він, то вибачайте, це вже ніяка провокація, ті, хто надоумів. Миколая Статкевича показував? Да, вони мені показали фото Миколая Статкевича на телефоні і на комп'ютері того чоловіка, якого я опознав. І вони кажуть, що вони похожі. Ось мені доказують, що ось це один твар. Я кажу, ну почекайте, я Миколая Статкевича веду, я, ну, що, я дурака мене лічить? Я зійшов з кабінету, сьогодні я к ним не пішов. І щоб вони там не ставили, ось поставили фотоловушки. У вас є прозвище, ви ведете прозвище слідчого, який веде цю справу? Ой, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Який показував вам фотоздимок Статкевича? Шапутьки треба спитати, я навідаю, тому що після їх мене викликали на допит. Ось. І гэты відеофіксатори не допоможуть. І гэты забор, він що стоїть, не стоїть, ви бачите, там забор такий, з ноги повалиш. Ось. Забор – це причина для знищення крижов. Будуть казати, ось бачите, ми упорядковували, а тут стояли ваші крижі, а ще плюс незаконні, ми убрали. І ось. Денис, каб закончить эту, зрозуміло, каб закончить эту тему з вандалами, чи можете ви описати того чоловіка, нібито вандала, якого ви бачили, якого ви переслідували? Він був на суді у Тутбаї. Він прийшов на суд з портретом Лукашенка і зі стягом. Серйозно? Так, да, це гэтий чоловік. Я його одразу познав, якраз був... А які прикмети ви його пам'ятаєте? Ви ж його со спини нібито бачили. Я його і в очі бачу, коли на машині сидів. Ну, як сказати, нос такий бульбиний, з пролисиною невеличкою. Да, годов 50 недзе йому, може, менше я не можу сказати. Ось як і рабушка. Тобто ви ведаєте які певні прикмети, по яких, в принципі, чоловіку можна було б вилічити, так? Да. І ви це розказували слідству? Да, і вони якби, я так зрозумів, вони знайшли цього чоловіка, але чомусь вони
яны прабівалі, там зайшоў аператыўнік, і аператыўнік ей сказаў следчы, што вось мы знайшлі ўсё ўжо, все готова. Она все зразумела, запісала адрес там туды-сюды. І потым я не выклікаю другі раз, і ўжо няма гэтага адреса, няма гэтага чалавека, і ўжо яны пачынаюць казаць, што вот на Статкевіча похожа. Ось, там клічуць ужо. Так, дякую. Пробачьте, Денис. Так, пожалуйста. Коли ласка, ну ось ще прийшов Олесь Чаховський, секретар КХП БНФ, який представляє народу меморіал Куропати. І ось люди починають обмірковувати, я так розумію. Ганна Шапучка запрошає людей наблизиться, подвести ближей. Лена, привіт. Шановні колеги, у сувязі з тим, що вчора у Куропатах відбувся акт державного вандалізму, це треба розцінювати менавіта так. Олесь Чаховський. Значить, ми повинні обміркувати і пропонувати наші діяння білоруському громадству. Які пропанови? Перше. Ми повинні патрабаваць ад уладаў вяртання крыжоў на месца. І гэта першае. Другое. Мы повинны у сувязі з тым, што такія рэчы адбываюцца, дзяржаўны сатанізм адбываецца ў Беларусі. У Беларусі ёсць палізняволеныя, ёсць людзі, супраць якіх фальсіфікуюцца і сфальсіфікаваны крымінальнай справай, блогеры. І вы ведаеце, што у Берасці затрыманы уже двое спадароў, это бацька і сын. Ім фальсіфікуюць таксама розныя справы. Мы павінны звярнуцца да міжнароднай супольнасці з патрабаваннем аб неўдзеле ў другіх еўрапейскіх гульнях. Не можа быць вяселля і танцаў і нейкіх спаборніцтваў падчас вот этих сатанінскіх дзеянняў, падчас, калі ў нас маюцца палізняволеныя і парушаюцца правы чалавека. Это другое пытанне. Третье пытанне. Третье пытанне. Мы повинны звярнуцца до беларускага грамадства и запросить тых, у кого есть сумленне, якія ведаюць, что такое Куропаты, и якія ведаюць, что трэба бараніць годнасць сваёй нации и себе. Потому что оборона Куропатов есть оборона себе. Запросить, кто вольны, штодзённа прыходзіць у Куропаты, прысутнічаць там, хто можа прыходзіць пасля працы і таксама, як кажуць, маліцца і наглядаць за Куропатамі і, скажем так, інфармацыйна распаўсюджваць эту інфармацыю пра Куропаты, што адбываецца, як адбываецца. Чацвёртае. Мы прапануем штонядзельна у 13-14 гадзін, зараз трэба вырашыць, запытацца, я хочу параіцца, каб у Куропатах штонядзельна адбывалася агульнабеларуская малітва, каб маглі людзі прыехаць з усёй Беларусі і в гэтым удзельнічаць і ставіць пытанне перад акупацыйнай так званай этой уладай аб тым, што об обороне незалежности, о паваге до наших святынь, вяртанне крыжоў, паваге до правоў человека. Я пакуль што прапаную засяродзіцца на гэтых 4 пытаннях, шановныя сябры, потому что гэта зараз асноўнае. По-другое, еще 5-е такое пытанне, конечно, уже ёсць міжнародная рэакцыя, але таксама звярнуцца і паказаць, што тут таксама адбываецца.
Ну, я уже про это я бы обозначил в другим питанні. Тому ну, мы не можем не реагувати. І не можемо мовчати, і не можемо не звернутися до міжнародної громадськості. Хай скажуть так само своє слово. Ті не гуляються з цієї диктатури і далі, і їм не важно, що тут відбувається, що тут устальовується окупаційний режим, що йде покрокова окупація Росії і Білорусі, і що війна наближається до європейських межів, чи все ж таки вони мусять на це реагувати. Вот така пропанова. Это был секретарь КХП ВНФ Олесь Чахольский, старшиня народного меморіалу Куропати. Ефектно буде, коли ми все-таки Зараз мастак Олесь Олексій Марочкин, пробачте, Олексій Марочкин. площадь Костричницька, ці від Академії наук, крижовий шлях у Куропати, неважно там 6-метровий, ці півметра, но кожен буде з крижом і обозначить це місце знов крижами, крім того, потребування. Це буде ефектно, і хай нам відмовить. Ми вдільничаємо у крижовому шляху на Куропати, щоб ще раз показати людям, що ми є. И это может долучиться и в области, и города маленькие. Вот, вот есть такая пропанова. Ну, ось тільки що Олексій Марочкин озвучив свою пропанову крижовим шляху до Куропатов. Тепер Вячеслав Сівчик хоче сказати. Вот, основные питания господар Олесь докладно сформулировал. Вот, я думаю, можно навод за основу это все принять. А лишь за тем, что 4 пункта, а там есть дробные всякие. Например. У меня правки и прозвища треба вставить, ты, которые ты казал, это зрозумел. Давайте, может, по кожному пункту, который Олесь озвучил, зараз пройдемся. А після будуть ще питання, так само і робочі, які треба буде розглядати. Лише починати треба з огульних питань. І основне в тих пунктах, які господар Чахольський озвучив, есть. Тому у меня есть такая пропанова, коли супроть никто не выступит. Может быть, примем вот эти пункты за основу. И зараз, господар Олесь, коли он не супроть, почне знову с первого пункта, мы его проголосуем уже больше детально, другие, третий, четвертый. Эта пропанова приймається чи ні? А після вже будемо розглядати вже і всі інші питання, бо ще треба ж нам і про варту, хоча б короткі питання. І, наприклад, я лічу, що і там, ну ладно, це ж коли по пункту. Так що, Перше питання. почекайте спочатку, хто, що, як. І куди зійшов народ. Денис! Урбанович, подойди, коли ласка, сюди. Сюди подойди. Анархія муніципалітету. Добре. Добре. Чудовно. Просто чудовно. Ну добре, тоді давайте, хто залишився. В принципі, по пунктах перечення у когось є? Нема. Тоді, коли можна, Олесь, давай з першого і будемо спробувати вже формулювати. Давайте без голосования. Приняли и все. Я вижу, что Ні, там голосование. просто треба все-таки докладні три речі. Ми протягуємо наш репортаж. Перше питання. Это Олег Груздилович, Радио Ми Свобода. звертаємося Тут коля ресторации До «Поедем, этих поедим» з потребуванням у Куропатах. обвертання Проходит крижов на місці. пикетование этого ресторана. И сюда пришли представники разных организаций, громадских, оппозиционных и просто активисты, просто не активные люди, які вирішили обміркувати, а що ж далі робити в связи з ситуацією в Куропатах. Ви тільки що чули пропанови, 4 пункти виклав Олесь Чахольський з КФП БНФ, додав один пункт Олексій Марочкин, Вячеслав Сівчик з руху «Солідарності разом» пропонував кожний пункт детальово обміркувати, що ось зараз і робиться. Ось, ну, некоторые представники громадськості, які тут присутнічають, не долучилися до сходу. Наприклад, Денис Урбанович зараз зайнятий своїми поплечниками, якими обміркуваннями. Ось. Ну і ось я, може, адмислово
адмыслова сышоў, каб не замінаць прадстаўнікам. Зараз я хочу паговорыць з Алесем Логвінцом, но ён таксама адмовіўся. Магчыма, некаторыя актывісты яшчэ не гатовы нешта прапанаваць пэўнае, выказваць сваю пазіцыю. Сітуацыя складаная, сапраўды вымагае нейкіх, відаць, ад актывістаў пэўных рашэнняў. Магчыма, не ўсе да іх гатовыя. Нагадаю, Алесь Чаховскі прапанаваў сярод іншага заклікаць міжнародную супольнасць да байкоту еўрапейскіх гульняў, якія пройдуць улетку ў Мінску. Мяркуючы па таму, што ўжо абмяркоўваецца гэта пытанне, чацвёртае ўжо, гэта прапанова была ухваленая. Ну, не ўсімі, паўтаруся, не ўсімі з тых, хто тут прысутнічае. Спадар Рыгор, прабачце, а вось толькі што Алесь Чаховскі прапановаў звярнуцца да міжнароднай супольнасці з прапановай байкатаваць еўрапейскія гульні. Вот як вы ацэньваеце гэту прапанову? Я мяркую, што гэта прапанова слушная і вот як кампраміс патрабавання да беларускіх уладаў вярнуць усе крыжы на месца, зрабіць, як гэта ўсё было раней, і калі у іх ёсць магчымасці і жаданне зрабіць тут якое-то добраўпарадкаванне, то зрабіць яго пасля ўзгаднення з грамадскай супольнасцю, паказаць, што за праект, як гэта ўсё будзе выглядаць, а ўжо тады гэта рабіць, а не рабіць такім чынам нахрапам, зламаўшы крыжы. Вот я бы падышоў бы з такім стаўленнем да гэтай прапановы. Але прапанова слушная. Адносно праекту вы нагадалі мне учорашнюю размову з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Канапацкай Ганны, да, якая высветліла там на будоўлі, калі прыехала туды і пагаварыла з прадстаўнікамі этой арганізацыі, што праекту-то няма. Так, я ведаю, што праекта... В этом разе ёй яго не прадставілі. Ёй не прадставілі не таму, што не хацелі, таму што яго як такавога праекта няма. І вот для мяне заўсёды пытанне ўзнікае, а з якога чорта это ўсё робіцца? З якой кішэні? З якой кішэні это ўсё робіцца? Хто за гэта заплаціў? Можа быць, за гэта заплаціў Зайцес, а можа хто-то іншы. Але адназначна, што хто-то грошы на гэта даў. І адназначна, што гэта далі не прадстаўнікі прабеларускіх сіл, а на гэта грошы далі людзі, для якіх Беларусь, або як курапаты, як кажуць, як костка ў горле. Вось я бачу гэта так. І менавіта мы павінны гэтаму супрацьстаяць і патрабаваць і да таго, што пра адмену еўрапейскіх гульняў. Но па-іншаму я бачу, што ўздзеяння на беларускія ўлады няма, бо беларускія ўлады да прапановаў грамадскасці, да прапановаў палітычных партый не прыслухоўваюцца. І беларускія ўлады не разумеюць праблемы курапатаў. І самае страшнае, што верх пачалі браць антыбеларускія сілы, нашаткі тых людзей, хто ў свой час, іхныя дзяды, бацькі, можа, прадзеды забівалі тут людзей. Бачым, яны распладзіліся, і тут пачынаюць кіраваць Беларусю. Вот это страшно, это можа быць цяжка уявіць, можа быць, это цяжка на падсвядомасці асазнаць, но з гэта пачыналася ўсё ў 20 стагоддзі і закончылася такімі злачынствамі страшнымі, дзе згінулі мільёны людзей. Але у меня для вас пытанне, як да палітыка, ну а наколькі рэален заклік да байкоту? Ну, калі заклікаеш да нечага, так, трэба ацэньваць рэальнасць гэтага. Ці падаецца вам рэальным, што вот нехта адгукнецца на гэты заклік? Ну, у нас мы ўжо зрабілі, партыя БНФ ўжо зрабіла першасныя крокі. Мы ўжо учора ўжо і сёння ўжо зрабілі звароты да амбасадараў замежных краінаў у Беларусі. Што вы адчулі, якая рэакцыя? Пакуль што мы адказу не атрымалі, але нам паабяцалі абавязкова давесці да ўрадаў сваіх краінаў, давесці. І калі будзе рэакцыя краінаў, еўрапейскіх краінаў на ўсе гэтыя рэчы, і беларускія ўлады не паспрабуюць выправіць сітуацыю да лепшага, то я думаю, што наступным крокам будзе прапанова байкатаваць еўрапейскія гульні. І я буду з гэтым пытаннем таксама звяртацца і актывізаваць менавіта увагу міжнароднай супольнасці на гэтыя фактары яшчэ, бо іншага шляху ўздзеяння, як мы бачым, можа не атрымацца.
Ну і што ў нашым выпадку рабіць? Калі ўлады... А з вашого досвіду от, політичного, як білоруські влади звичайно реагують на такого кшталту пропанову? Для іх это будзе вельмі балючы крок. Ви міркуєте? Вельмі балючы будзе крок, калі еўрапейскія краіны пачнуць разгляд, тому что это Ну, рашэнне... от разгляд, а не Да, рішення. потому что гэта рашэнне не так просто прымаецца. Вы не думаете, что, напрыклад, урад Польши ці Германии в один дзень такое рашэнне можа прыняць. Але калі разгляд гэтага пытання ў краінах Еўропы пачнецца, то я думаю, што беларускія ўлады на гэта звернуць увагу і паспрабуюць это хібы выправіць, і пастараюцца это хібы выправіць. Тому, відаць, такая прапанова і гучыць. Іна слушная, іна прапанова слушная, але мы ўжо захады зрабілі, мы ўжо увагу на гэтыя працэсы ў Курапатах амбасады еўрапейскіх краінаў мы увагу ўжо звярнулі, і амерыканскія амбасады таксама, і іншых краінаў свету. І я думаю, я спадзяюся, я ўпэўнены, што амбасадары давядуць да кіраўніцтва сваіх краінаў. А далейшыя нашы крокі могуць быць такія. Ви чули, магчыма, ну, Алексей Марачкін прапанаваў крыжовы ход з горада ў Курапаты. Такое магчыма, як вы думаеце? Я лічу, што любая прапанова, якая можа быць практычна рэалізавана, яна слушная. І прапанова Марачкіна, і прапанова Садкевіча Міколы, прапанова і Дашкевіча, і прапанова і мая, прапанова БНФ, прапановы іншых арганізацый, яны слушныя, калі гэта прапановы скіраваныя для адной мэты, для абароны Курапата. Добре, дякую вам. Пробачте, не будем вам замінаць удзельнічаць у сходзе. Нагадаю, гэта быў Рыгор Кастусёў, старшыня партыі БНФ. Ага, тым часам сюды прыйшоў Святар. Зараз мы, можа, пазнаёмімся з ім. Сегодня так само мое попытное набоженство. Митрополит просил, что крыжовый шлях и набоженство попытное за такое изначало тоже. Так? Вы так само арестовали вчера эти культуры тут? Павла і зараз арештували. Добрый день, можно до вас прийти, поговорить? Мы журналісти, я представляю Радіо Свобода, ось представники інших медіа. Нам цікаво, чому ви сюди прийшли, може у вас якась позиція є відносно Куропат, ви хочете її виказати? Представтеся, будь ласка. Ксенс Александр меня зовут. Я пробуш тут парафии по соседству с Ждановичем, моя парафия. Но из позиции какая? Ну, вот Куропат это наша память просто. Ну, треба, ну, видите. Но вот наш митрополит вчера написал лист, ну, и попросил помолиться за крыжовый шлях, сделать, помолиться за то, что тут робится. Что, я так завсегда кажу, что, например, как тут тогда этот кабак тогда, там что если в Освенциме поляки, там коли збудували, коли Освенциме, чтобы было там все. А просто підтримати, бачив, з Дмитрия Дашкевича підтримати їхав. Я тут доїхав на Куропати помолитися і тут. Але перепрошую, мені треба вже летіти, у мене там. Ви бачите, да. Дякую вам велике. Угу. Це був Святар, отець Олександр. Побольше там у Ждановича приход, ось він прийшов до слова КАП виказати свою моральну підтримку оборонцям Куропатова. Я не поспел ему задать питання, як він ставиться до зносу крыжов. Это довольно банальное питання, як Святар може ставиться до этого. Но сам факт того, что он пришел сюда, уже свідчить про его позицию. Тим часом протягується обміркування, ось зараз нечто каже В'ячеслав Сівчик. Пробачте, мені свідомо туди не доходжу зараз, бо можливо які працовні моменти. Хай представники громадськості це все обміркують, коли не мають потребу. Нагадаю, это Радио Свобода. Меня зовут Олег Груздилович. Мы ведем репортаж с Куропатов, с-под Куропатов. Тут находится ресторация. Поедем, поедим, яку давно уже
10 месяцаў пікетуюць актывісты беларускія, патрабуючыя яе закрыцця. І сёння, вось прымеркаваўшы да чаргового пікету, ў 4 гадзіны тут прыйшлі сюды прадстаўнікі розных грамадскіх арганізацый, партыі БНФ тут ёсць, старшыня партыі Рыгор Кастусёў, тут ёсць прадстаўнікі БХД, БСДП, грамадскай арганізацыі, рух салідарнасці разам, абаронцаў Курапат, народны мемарыялу Курапаты. І вось яны абмяркоўваюць, што рабіць далей у сувязі з учорашнім зносам крыжоў і усталяваннем агароджы вакол Курапатаў. Я нагадаю, што шмат хто з іх апасаецца, што пасля гэтых дзеянняў могуць быць дзеянні новыя адносна крыжоў, што людзі кажуць пра пагрозу ўсім Курапатам. І таксама вот такой вельмі негатыўна была ўспрынята самі дзеянні ўладаў па зносу крыжоў, якія былі ўсталяваны летась. Усяго было вчора знесена больш за 70 крыжоў. Актывістаў, якія супраць гэтага пратэставалі, затрымалі. Мы сёння размаўлялі з адным з іх, Денисом Урбановичем, старшынёй Маладога фронту, які расказаў, што у яго ўжо ёсць на руках позва ў суд. 18 красавіка адбудзецца суд у Менскім раённым судзе. Дениса Урбановича будуць судзіць паводле 2 артыкулаў. Яго абвінавачваюць у дробным хуліганстве, нібыта замінаў працы будаўнікоў і непадпарадкаванне міліцыянтам. А зараз, Алесь, можна да вас зайти? Ну, што ў выніку вырашылі? Можна да вас даведацца? Зараз Асноўнае. Мы чулі вашы прапановы, так. Яны былі прыняты. Так, яны зараз прыняты, гэтыя прапановы. Першае пытанне гэта вяртанне крыжоў, патрабаванне да ўладаў аб вяртанні крыжоў на месцы. Это першае. Другое пытанне гэта зварот да міжнароднай супольнасці, да краінаў Еўропы, да Амерыкі аб неудзеле у других еўрапейскіх гульняў, таму што у нас у Беларусі адбываюцца такія дзікунствы, сатанізм на дзяржаўным узроўні, это акты дзяржаўнага вандалізма называецца. Значит, ёсць палітычныя зняволеныя, і зараз ёсць людзі, которые пераследы под крымінальнымі справамі. Учора толькі вот мы даведаліся у берасці чарговыя затрыманні. Сказали, мы это чули так. Все 4 пункты. А какие-нибудь додатки? И это самое, значит, третий пункт, это то, что мы каждый день людей закликаем приходить в Курапат, а в 19 годину после працы на молитву. И что недельно мы звертаемся до усіх конфессий, до святароў конфессий, до людей, якія належаць гэтым конфессиям, всех конфессий, якія есть на Беларусі. У нядзелю у 14 гадзінаў у Курапата агульна-беларуская молитва. Мы звяртаемся прыязджаць, прыходзіць, молиться і звяртацца да Бога аб выратаванні Беларусі, таму што сапраўды на Беларусь апанаваў д'ябал. І пятае пытанне... На нейкім пэўным месцы, прабачце, удакладненні. На Голгофе. Конечно, на Голгофе, на нашым святым месцы, месцы пакутніцтва беларускага народа. И еще одно питание, которое зараз, скажем так, идет под пунктом, створенный фактично оргкомитет по проведению крыжового шляха. Мы будем этим так само займаться. Будет подаваться заявка, как научная информация это робить. Вот сегодня господар Марочкин выказал эту идею. Мы будем это обмерковывать, как робить, что робить технично. Вот такие справы. На сегодня вот такие пропановы. І ми звертаємося до білоруського громадства, розповсюджуєте інформацію по Курапати, доводьте, хто ведає, скажіть сусідям, на праці, що відбувається у Курапатах. Бо це не просто так, це зневага нашої національної годності. І коли ми зараз її не оборонимо, то можуть бути великі наступства. Іде покроковая, покреслю, оккупация Беларуси Россией. Вот что а ваш який прогноз вот, относно
молитвы, до якої ви пропонуєте, наскільки мені відомо, закон не регулює релігійні такі акції, як молитва. Кожен Да, это кожен може, дозволено это не потрібно. Але наші влади можуть вам як-то замінати, як ви думаєте? У сатаністів може бути усе. Тут не діють ніякі ні закони, ніщо не діє. Вчора пройшов крестный ход, тут крижовий ход був у Куропатах, була і молитва, ви самі їм ділячили. Замінав ніхто? Не, це саме, ну, коли у їх, ну, слухайте, ну, вже коли зовсім уже мозги відключаться. Вчора ніхто не замінав, так? Міліція назирала, але не замінала, так? Ну, коли мозги уже зовсім відключаться у сатаністів, так, ну, слухайте, ну, це вже їхня проблема, це не наша проблема. Ми, я кажу, зі Святим Крижом. Дякую вам, Олесь. Дякую. Это был Олесь Чахольский, секретарь управы КХП БНФ, партии КХП БНФ і сябра Народного меморіалу Куропати, який вже вельми шмат років опікується Куропатами. Ось у тим ліку, дякуючи його намаганням, у Куропатах тягом 30 років усталювалися крижі. Ну, сьогодні ми побачили, що я би ходив по контуру всі Куропати, я переконався, що, в принципі, усі крижі, які усталював КХП БНФ, Олесь Чахольський, Валер Буйвол, інші активісти, вони поки фактично їх не чіпали будівники. Вот это підтвердив і Денис Урбанович в розмові з нами, і він звернув увагу на те, що металічні крижі, які знаходяться побач з кільцевої дороги, і оказалися впритик до огорожі, яку будують, і не так само залишилися на своїх місцях. І поводле Дениса Урбановича це зв'язано з тим, що колись було узгоднено колір цих крижів. До речі, ось, може бути, ми зараз це висвітлимо. Заправді, це висвітлити треба. Я зараз підійду до Олеся Чахольського і висвітлю, задам йому питання. Олесь, пробачте, Олесь, до вас ще одне питання. Ось, воно тичиться тих металічних крижов, які там є, і поки їх не чіпають. Ось Денис Урбанович нам розказував, що нібито на вас посилаючися, що нібито є некое було узгоднення на конту цих крижов, що вони не мусять бути ніякими світлими, там, кидатися в очі, і, можливо, тому їх зараз і не чіпають. Так це чи ні? Ні, трошки не так, просто цей колір вибраний, справді. Ми ж ведаємо, ми ведаємо, ну, чоловіка, який зараз узначалює це все. Ну, ми вирішили, це такий нейтральний колір, але все зрозуміло. Розуміється, да? І, ну, по-перше, вони узгоднені так само з моєї Тодорної Клешторни ще. Вот у мене папір, от казав товариш, те саме, ці спитали ви у світоров. Ці спитали ви у світоров, на що у мене є так само. И, да. И там 93-го года есть узгоднение с... Вот оно, бачите? Уважливо глядим. Подписано митрополит Минский и Слуцкий, патриарх экзарх усей Беларуси, Министерство культуры, Держбуд, Минсгоркомам, 1993 год. Філарет, так? Да, Філарет підписав. Що тут написано? Криш на кожній ямі могилі. Меморіал могилки обмежує декоративною мистецькою при будівництві об'єктом, ні під яким виглядом не допускати розкопів, пошкодження ям могилок. Що пише католицький костел? І що все це зроблено згодно з цією вот ухвалено, що костельна традиція. Значить, глядите. Значить так. На території могилок історичного помника, заховання могил, установку для кожної ями могили крижа, створення алеї смутку со знаками з інших місців репресій. Все це зроблено, як ви розумієте. Ну, це ухвалено представниками конфесії, я розумію. Так. А світські влади, грубо кажучи, що знають? Значить, світські влади, є от паспорт світські влади. Значить, Бог тут в автомобіль їде. Значить, что по светских уладах? Значит, перше, что был призначений науковий керівник, значит,
Майя Тодоровна Кляшторная. И все пытания, у меня есть доведка от Майи Тодоровны Кляшторной, все на пытания нам узгоднило. Усталявання на могилах крыжов, усталявання аллеи Смутку. У меня все по датах есть, по годах. Значит, аллея, пантеон наших знакомитых, забитых российским НКВД, діячів наших, національного одродження. Четверте, це, як ви бачите, у Куропатах зараз почалося так само з інших місць репресій. Так само з інші всі городи почали так само встановлювати свої крижі у пам'ять об загинувших. Крижовий периметр так само узгоднений, і він був. Вот. Бачите, пашпорт. Место гибели охват політичних репресій. От 8 снежня 2006 года. Ось, хто це зробив? Міністерство культури Республіки Білорусь. Отчиняем. Отчиняем. И пошло описание. Что это такое, як это такое. Читаем. Что написано? Описание историко-культурной каштовности. Урочище уявляє собою лясний масів, переважно сосни, зьолка, узрост, наприклад, трапецина на повночі подні, коротше, примикаються до дороги, до поляна. Уздовж всього периметра місце визначено драўляними крижами, поставленими ритмічно з однольковими інтервалами. Головний ход з півдньово-сходнього угла МКАД. Там же розміщена інформація про об'єкт. Далей поляна з великим крижем, де відбуваються молебні. Лясна дорога веде вгору. Обапала є поставлені драўляныя крижі. Крижі тут і на полянах серед дерев, тому що всюди безіменні могили, де покояться останки людей, не повинно загинувши у час сталінських репресій. Територія доброупорядкована. Дякую, добре. От ви розумієте? А ви не хотіли б надати ще ось недавню постанову Урада, по якій Куропати Постанова номер 69 приравнены до могилок. от 30 студеня 2019 года. Это в основном больше-меньше нормальная постанова, але есть там пункты, которые фактично заборонили усталявання новых крыжов. Новых крыжов, так. Да, а другие пункты, которые там повинны ахоўваць, яны просто этой улады не выконваюцца, поэтому эта постанова повинна быть перапрацавана, и это у пэўных частках яна повинна быть адменена. Добре, дякую вам велике, Олесь. Будь ласка. Это был Олесь Шахольский, секретар управы КХП БНФ. Ну, нагадаю вам, это Радио Свобода, Олег Розділович, мы ведем репортаж, вели репортаж с-под Куропатова, от ресторации «Поедем», где проходит штодзённое пикетование активістами гэтай рэстарацыі. І сёння тут у 4 гадзіны сабраліся не толькі актывісты, якія пікетуюць рэстарацыю, а прадстаўнікі таксама іншых грамадскіх арганізацыяў, іх лідары ў тым ліку, якія абмяркоўвалі далейшыя захады по абароне Куропатаў. Нагадаю, было прапанавана не менш 5 пунктаў, сярод іх магчымы заклік да еўрапейскай супольнасці аб байкатаванні еўрапейскіх гульняў, калі будзе працягвацца вось такая ж сітуацыя ў Куропатах і калі не вернуць на месца зруйнаваныя тут крыжы. Таксама былі прапанаваны агульныя малітвы, заклік да людзей прыязджаць у Куропаты і тут наведваць гэтыя мясціны, дэманстраваць сваё стаўленне да Куропатаў, падтрымку абаронцаў Куропатаў. Сярод такіх меркаваных масавых падзей прапануюцца нядзельныя малітвы ў Куропатах 2 гадзіны. Это про это казаў Олесь Шахольскі. Ну і адна з прапановаў гэта правядзенне крыжовага шэсця з Менска ў Куропаты. Арганізатары збіраюцца падаваць, ужо створаны камітэты, і тыя людзі збіраюцца падаваць заяўку на правядзенне такога шэсця, таксама ў абарону Куропатаў. Тым часам тут працягваецца пікетаванне. Мы бачылі, што пікетоўцы не замінаюць праезду аўтамабіляў у рэстарацыю і з рэстарацыі. Вось зараз якраз выязджае аўтамабіль. Кіроўцам прапаноўваецца
буклеты такие, улетки про куропаты. Тільки що двері, ось брама цієї ресторації відкривалася, і я бачив там усього на парковці 3 автомобілі. Це підтверджує слово ось Дмитра Дашкевича, з яким ми сьогодні розмовляли в самому початку нашого репортажу. Він розказував, що не шмат навідників у цій ресторації. Ну, тим менш, які приїжджають і прикладно, як сказав Дмитр, 1 з 10 атрымаўшы такую лётку, разворачивается и уезжае, калі пачуе правду про эту мясціну. Ну, некоторые, а іншыя працягваюць наведваць. Ну, вось таким кіроўцам зараз Денис Урбанович прапановваў лётку. Дзяўчына кіроўца взяла лётку і з'ехала. Сегодня тут спокойно проходит пикетование, звичайно. Не то, что звичайно, но бывает, что это все заканчивается выкликом милиции, конфликтами. По-разному реагуют те, кто проезжает сюда в ресторацию. Некоторым, конечно, не подобается, что их спыняют. По-разному реагуют и активисты. Бывали выпадки, когда люди больше рашуче спробовали заминать кіроўцам. Бывало так, что кіроўцы просто мэтанакіравана газовали на активистов. Из-за этого были такие брутальные здарэнні. Вот мы размаўлялі с Денисом Урбановичем, он еще недавно атрымаў травмы от такого сутыкнення. Ну, на этом мы заканчиваем наш репортаж. Нагадаю, гэта быў Олег Груздзіловіч, Радыё Свабода. Мы працягваем сачыць за сітуацыяй у Курапатах, якая абвастрылася учора раніцай, калі тут было зруйнавана больш за 70 крыжоў, усталяваных летась. І зараз вакол Курапату вядзецца, ўжо нават завяршаецца на гэты момант узвядзенне агароджы. Во всяком разе слупкі ўжо пастаўлены вакол всіх. Выкопаны ямки под слупки вокруг всех куропат, усталёвываются слупы на минимум, як меньше четверть куропат уже огорожена сеткой. Мы будем протягивать наши репортажи отсюль, сочить за подеями, сочите за нами в интернете. Дякую. Это был Олег Груздзіловіч и Андрей Рабчик. Когда ты выступаешь в розыгрыше, мы же не памятаем молодых, мы не памятаем детей, у нас снимает имя. Мы же начинаем памятать. Теперь у нас такой звук, я тебе верю, все переживают. Первый раз,